У Гродзенскім мікрараёне Фолюш гарыць стары нежылы будынак. Раніцай такое паведамленне паступіла ў цэнтр аператыўнага кіравання МНС. Праз некалькі хвілін чатыры падраздзяленні выратавальнікаў з аўтацыстэрнамі выехалі да месца выкліку. Каля паловы восьмага ўзгаранне было паспяхова лакалізавана. У выніку пажару пашкоджана перакрыццё на плошчы 20 квадратных метраў за курадымлены сцены. Пацярпелых няма. Прычына здарэння ўстанаўліваецца. Разглядаецца версія падпалу памяшкання невядомымі асобамі. На тэрыторыі былога ваеннага гарадка Фолюш налічваецца некалькі дзесяткаў старых нежылых будынкаў. Яны знаходзяцца на балансе Гродзенскага цэнтра нерухомасці.